Галоўным момантам мерапрыемства стала прэзентацыя 3 альбомаў навукова-папулярнага праекта «Фальклорныя скарбы Беларусі». Аўтар ідэі старшыня прэзідыума Акадэміі навук Уладзімір Гусакоў. Над стварэннем і распрацоўкай выданняў работалі фалькларысты установы. 3 першыя кнігі прысвечаны легендам і былічкам, прыказкам і прымаўкам, замовам. Супрацоўнікі вывучалі фальклорны матэрыял і паводле яго стваралі выцінанкі, якія і адлюстраваны ў альбомах. Сярод майстроў, якія работалі над выданнямі, Галина Жураўлёва, Наталья Сухая, Лизавета и Наталья Чырвонцавы, Констанция Герасименко. Пачыналася, конечно, все с эскізаў. Спачатку я знаёмілася з тэкстамі, і беларускія замовы – гэта унікальныя тэксты, нават з мастацкага пункту гледжання. І вобразы, якімі яны напоўнены, просто цуд. Можна было браць цалкам адзін в адзін тэкст, і я так і рабіла па сутнасці. Тыя вобразы, якія в тэкстах узгадваюцца, я ўвасабляла ў паперы. Спачатку эскізы, потым выкананне, падбор паперы, бо для мяне вельмі важна было захаваць такі вобраз старызны. Я выкарыстоўвала вінтажную паперу і паперу блізкую да вінтажнай па вобразе. У пачатку мерапрыемства для гасцей выступіў фальклорны гурт «Стажары», а перад уваходам у залу кожны ахвотны мог набыць новыя альбомы, якія былі прэзентаваны. А яшчэ да гэтых альбомаў я б хацела сказаць пра тое, што кожны з іх будзе мець QR-код, па якім нашы чытачы змогуць нават паслухаць аўтэнтычнае гучанне беларускіх фальклорных твораў. У далейшых планах фальклорыстаў працягваць ствараць выданні, у якіх будуць закрануты ўсе жанры беларускага фальклору.